А між іншага, проста ў эпіцэнтры падзей знаходзяцца некалькі людзей, якія на гэта ўплываюць. Мне хочацца даць слова вось першаму, таму што гэта, па-першае, гэты чалавек не разгубіцца выступаць пасля бадзёрых, шчымлівых і іншых віртуозных песень. Вось Адама Глобуса не збіць уже ў жыцці з панталыку нікому і нічому. Яшчэ да выбуху розных узнагародаў гэты чалавек прытомна заняў нішу сваёй, незалежнай ні ад кога, акрамя Адама Глобуса, прэміі «Залатая літара». Можа быць, мы з яе сёння пачнем. Бываюць прэміі грашовыя і неграшовыя, бываюць прэміі сімвалічныя, але за яблык Андрэя Белага ці за рубель Ганкураў змагаецца нішто сакі сабе літаратурная супольнасць, а Глобус ён сам робіць шорт-лісты, номінацыі. По-моему, не абмяжоўваўся ніводным жанрам ніколі. Может быть, расскажите, калі ласка, чым вы, як вы придумали «Золотую літару» і чым вы кіруецеся яе вручаючы? Привітайте, калі ласка, Адам Глобус. Не толькі пісьменнік, мастак, выдавец, але і фундатар літаратурнай узнагароды. Ну тады я буду уже стоять. Что ж тут зрабіць? Ты дазваляеш? Не, ну зато я вас всіх бачу. Зараз я видишь, вельми легко критиковать. Приходишь, кажешь, вот это неправильно робить, премию дають. Особливо у нас модно критиковать Нобелевский комитет. Яны всім неправильно дають, не тады, не в той год, не за те твори. И видите, как... Не только в сенсе премии. Так. И как вот... А у меня такий язык, який вот ідзе паперадзе мяне, притым ён гадкі, і таму я вырашыў, каб сябе спыніць, як крытыка ўсіх прэмій, я вырашыў зрабіць сваю. Не крытыкаваць іншых, што яны не робяць не так, а вот просто зрабіць сваю прэмію. І мне здавалася, што тут лёгка, што можа быць цяжка. Ну, першае, калі я абвясціў, што буду рабіць прэмію, прыйшоў Федор Кашкуревич у аквариум и одразу сказал: слухай, 111 евро, да не позорься ты там, что это за премия? Ну, я так подумал, что ну заправды 111 евро, а что на дороге валяется 111 евро? Ты можешь себе дозволить 1000 отдавать. Я говорю, слухай, а ты вот отдай 10 мне за что-нибудь, просто 10 евро. Вот. Оказывается, что коли вот свои 10 евро не так, нават 10 евро тяжко отдать. Вот да, 10 рублей за книжку и то тяжко. Я вот только что отдавал, виду, як тяжко отдавать кому-то. И свой человек, а вот попробуйте отдать отсюда. Вот. И ты робишь, вот тем, кому ты давал, уже ты их не так любишь, як у той год, коли давал, здається, не тим дал. Вот. И потом наступая, я вот расскажу, видите, драматичный момент, когда хочется эту премию просто забыть, просто закрыть, забыть. Вот аркуша нема у нас тут. Вот, а видите, шкода, потому что он вот давал мне премию. Я его писал, запрошал, Олесь не отказал. Не, вчера он был. Вот тут, правда, не на моей лекции, ну, побач ходил. Я думал, что тут обовязково я его згадаю, потому что он мне дал премию. Является, дал премию. Она называлась «Важкая цагліна». Вот. Это была сапраўды цагліна. Вот. А на ней было написано «Важкая». Адаму Глобусу «Важкая цагліна» атрымаў Сіпакоў Янка и я. И после этого он закрыл премию. И вот я хотел его спытать, думал, что сегодня прийти, спытаю, чему ты закрыл. Вот. А зараз расскажу драматично. Цегла скончилась. Что? Цегла скончилась. Нет, там где-то ж такое не скончится. Там ну просто пошел, взял цеглу, подарил и сказал, что вот такие премии Глобус. Да. Вот.
жаданне скончылася. Ведаеце, і я раскажу, як скончылася ў мяне. Вот тут ёсць Паша Антипов, у якого таксама скончылася ў пэўны момант на жаданне працаваць ну там, правда, чужое, а тут все ад мяне залежыць. І мне здавалася, што ў нейкі момант вот, ну, силы вот на премию, вот на это вылучение, на читание, на выслухивание критиков, что зараз возьме и скончится. И скончилась вельмі драматично, и история такая, что... Как господар Глобус згадывая, я пропоную выходить сюда и за стол. Такая у нас драматургия будет. Добре, я зрозумел. Ну, крышку театральная. Карацей, у меня такая есть простодушная суседка. Вот в майстерне, на проспекте, над центральным универсамом, такая простая тетка, якая может позвонить мне у двери, вот, и сказать, вот, слухай, ты один, и я одна, а у меня есть 2 литра пива, давай выпьем и будем разом. Я кажу, слухайте, а что вы вырашили, что, слухай, что ты вырашила, что я один, а я, кажу, за тобой бочка сачу. Я кажу, что мне никто не приходит. Нет, какие для тебя приходят, это не серьезно. А я вот серьезная такая. Звоните она мне в двери, правда, без пива, кажет, слухай, у тебя в соседнем подъезде, в угловом, знакомая есть? Я кажу, а что? Ну, это я ваша, белорусскомовная, за какими ты в твари по-белорусски говоришь. Я кажу, ну, конечно, есть, коли ты видишь, что я с ними говорю. Позвони им, спитай, может, у них что сдарилось? Я кажу, слухай, а что я буду звонить, ты скажи, что ты интригу тут прячешь. Не, ты позвони спочатку. Я вот переживаю. Я кажу, ты не пляти интригу, скажи, что сдарилось. Ну, кажу, вот некто з окна у нас в соседнем подъезде выкинулся. Я кажу, слухай, это жарты, что ли? Да не, кажу, не жарты. Я вот постояла каля ментов, и они кажут, что некий ваш белорус. Я кажу, что серьезно, что белорус? Ну да, так сказали, что некий ваш поэт, ну это явно твой. Я кажу, что это мой? Ну это твой, ты сходи погляди. Я так вышел сдалек, ну видите, как в фильме, так это ясно, там Шерлок Холмс подходит к трупу, смотрит, кто, но меня же не пускают менты. И ты не подойдешь, не скажешь, что слухайте, а кто это? А тело лежит? Лежит, да, на проспекте лежит тело. Ну, вот. Это суседка со мной, каже, я послухала, и они вот некуда звонили и сказали, что это. Я так пошел глядеть, ну и праз гадзіну я даведаўся, что это Игорь Кананович. И уявляете, вот это 15-й год, и он был некий, зусім, вот я выбирал книжку, себе эту премию, и врешті-решт выбрал это Канановича себе, что я ему вручу, подтримаю, что он некий вот занятбаны, недогледженный, что и вот моя премия, что это вот... А он пришел мне в двор, залез на мой дах и скинулся. И после этого я вот, ну, щиро сказать, что хотелось эту премию просто забыть. Ну, вот. Забыть эту книжечку его гениальную. И просто никому не хотелось отдавать. Вот, и добре, что мені есть такий чоловік, який завсюди приходить на допомогу в тяжкі моменти. Это Андрей Ходанович, может выходить, садиться тут. Ну, вот. И я вырашил, что я схожу за могильный свет, знайду там своего самого любимого письменника Стрельцова, приду на фест Стрельцова и скажу, что вот эти вот гроши, які я планував Ігорю Канановичу, що я віддаю вот у гонор Михася Леоновича Стрельцова за книгу його вибраного, і що вот хлопці, які прийшли на фест Стрельцовський, що хай це буде, вот, ну всі кришку вип'ють за його вірші, за нас поэтов, за всю драму, за всі премії і так далі. Просто я ахвяровал, и разумеете, что самое головное премия, что после таких здарений все-таки треба почакать крышку, перетрывать, дочакаться наступного года. В наступном году з'явився Горват, и можно было давать ему премию, все заговорили, и снова почалося життя, и мы переступили про смерть, и до нового життя. И головная премия – это не спиняться. Пусть. Все. Дякую. Может быть, не утекаете вы, відавочна вам есть что и про дзейнасць коллег, и про всю эту метусю.
мітусню каляровых дзён, як сфармуляваў прэміальную і каляпрэміальную сказаць. А я б яшчэ папрасіў не згаданую Адамам глобусам, але ад гэтага не менш важкую, актыўную, абсалютна незаменную. Раптам выявілася, што каб не было Тацяны Недбай, яе трэба было прыдумаць, бо некалькі вельмі важных культурных працэсаў сёння ўжо асацыюецца з ёй і яе дзейнасцю, то мы зараз крышачку з Тацянаю і Паўлам Антіпавым пры падтрымцы спадара Владзіміра, спадзяюся, пры падтрымцы вашых пытанняў, бо зараз запахне вялікімі і маленькімі, чужымі і зусім чужымі грашыма. Гэта тэма страшэнна бударажыць беларускіх людзей, творчых і не вельмі творчых. Тацяна займаецца як мінімум 2, а можа быць уже і да болей, правда? Тяна як старшыня ПМ-клубу займаецца кожнай прэміяй, якую ўручаем мы з калегамі. А Павел Антіпаў некалькі гадоў быў асноўным як бы куратарам самую неўдзячную, не заўсёды, як это сказаць, психічна здаравейшым адназначна ад уручэння прэміі Гідроіца ты не робішся. Павлу Антіпаву гэта удалося. Удалося настолькі, што ён як у тым габрэйскім анекдоце вырашыў, што трэба яшчэ купіць казу, знайсці сабе яшчэ адзін занятак. І Павел прыдумаў, з аднадумцамі зразумела, і цэлая каманда наўкола беларускага пэн-цэнтра гэтым займаецца, але Павел адзін з ініцыятараў гэтай ідэі, кніга году. Можа быць, мы з ёй зараз і працягнем. Яна найбольш празрыстая, відаць, бо зрэшты, што я буду ідэі пераказваць, няхай Павел сам гэта зробіць. У чым унікальнасць кнігі года? Ці патрэбная яна, ці заняла яна сваю нішу, якой ніводная іншая ўзнагарода не выконвае? І зрэшты, можа быць, Павел нам па сакрэце раскажа, хто заўтра атрымае ўзнагароду кніга года. З пэўнасцю ён не павядзецца на маю правакацыю, але шмат чаго мае нам паведаміць. Павел Антіпаў. Да, я, в принципе, могу рассказать про шмат якіх прэмій, калі Андрэй уже запытвае про кнігу года, то давайте з яе пачнем. Гэта была не першая прэмія, якую я пачынаў рабіць. Але гэта такая першая прэмія, напэўна, якую я рабіў ад самага пачатку до самага канца. Не хавай. В сенсе, ад пачатку до канца кожны сезон. В прынцыпе, ідэя была даволі простая, таму пачыналася гэта з таго, што было такое адчуванне, што беларускія пісьменнікі адзін аднога не чытаюць. І каб гэта, не тое, што каб гэта праверыць, але і для гэтага таксама трэба было прыдумаць гэтую прэмію, як нам падалося. Гэта, у прынцыпе, ідэя гэтай прэміі, гэта такое мега-апытанне пісьменнікаў пра тое, якія кнігі яны лічаць вартымі у гэтым годзе, якія выйшлі. І ідэя ў тым, каб калі апытаць максімальную колькасць пісьменнікаў, то будзе такой сярэдні арыфметычны нейкі такі вынік. Яго нельга назваць аб'ектыўным, таму што ніякі вынік, я лічу, ніякай прэміі нельга назваць аб'ектыўным, але ён дасць нейкі такі, нейкае такое уяўленне пра тое, што самі нашыя пісьменнікі чытаюць ці не чытаюць, але лічаць вартым назваць у гэтай прэміі. Там мы эксперыментавалі шмат з механізмам, як гэта лепш зрабіць. На трэцюю прэмію мы ўжо выйшлі на такія фінальны, скажем так, механізм, што кожны пісьменнік называе па 3 кніжкі, якія ён лічыць вартымі. І сэнс, што... Да, акрамя сваёй. Другое, третье и четвертое место дает.
Да. Але там без месяцаў, просто я называю. Вось, і, ну, то бок, гэта так і арифметычна прыгожа атрымоўваецца, і, ў прынцыпе, нейкае такое уяўленне дае пра наш лік-працэс. Вось, што яшчэ па гэтай прэміі? Відаць, варта сказаць пра празрыстасць, бо форма сайт, да, і сайт паказвае адразу праз некалькі дзён пасля ўвучэння, хто за каго. Таксама, да, другая ідэя ў тым, каб прэмія была максімальна празрыстай, таму што я займаўся калігідройцам, все гэтыя перасуды, перамовы, што гэта за спінай, што гэта нечэсная прэмія, што яе там дзеляць хаданоючы прыспешнікі, кудоючы прыспешнікі, усе. Ось, і мне было так... Дайце што-небудь. Да, і я пытаўся неяк так з гідройца такую празрыстую прэмію зрабіць, але гэта даволі цяжка было, трэба там, напэўна, онлайны нейкія было рабіць паседжанне ў журы, але калі бы рабіць гэтую онлайны, тады ніхто б не зразумеў, усе адразу зразумелі, хто пераможца, не цікава. А тут, в прынцыпе, быў такі момант, што можна просто апытаць пісьменнікаў і паказаць, хто за каго галасаваў, і кожны, хто не давярае тым, як падлічваюць галасы, можа пералічыць гэтыя галасы. Тыя, хто удзельнічаў, але думае, што мы падтусавалі нейкі результат, могуць паглядзець і пабачыць, што так, менавіта тыя кнігі, якія ён называў, яны вось тут і пазначаныя. Таму, напэўна, астатнія кнігі таксама ніхто не падтусоўваў. Вось, але, на жаль, прэмія празрыстая, але ўсё роўна не ведаю, чамусьці у тых, хто уцікаецца прэміі. Адзін з самых вялікіх скандалаў апошніх гадоў Беллета чамусьці ўзнік адразу праз яе. Хтосьці ўхапіўся за слова дыскрымінацыя. Не, сэнс не пра дыскрымінацыю. Чамусьці ўсё роўна людзі падазраюць, што ўсё роўна штосьці тут нечыста, і то бок я не ведаю, як так растлумачыць гэтую ідэю прэміі, каб было зразумела, з чаго яна. Што за ідэя? Таму што, вось на нашай кнізе быў загаловак, што муж прагаласаваў за жонку, а жонка прагаласавала за мужа. Вы лічыце гэта маральна? Ці маральна гэта? Так. А калі муж пісьменнік і жонка пісьменніца, то у чым праблема, так? Да, таксама, да. Гэта больш маральна. Тым больш там не пералічылі ўсіх мужэй і жонак, якія адзін за аднога прагаласавалі, і некаторыя мужы і жонкі не галасавалі адзін за аднога. То бок, карацей, вельмі цікавы мог бы артыкул атрымацца. Вось, і... Да, гэта тады, напэўна, калі б газета гэта напісала, тады можна было падаць на яе ў суд, каб яна даказвала штосьці. Да, суды, это моё второе призвание. Давайте про что-нибудь сбоку от этой темы. Вынікі леташняй прэміі, ці былі яны прадказальныя? Карацей, я так скажу. Відаць, гэта трэба, каб прэмія пражыла больш за 4 гады, каб, в прынцыпе, людзі сталі разумець, як яна дзейнічае. Вось, і, я, в прынцыпе, тут статыстыку сабе накідаў, якая сведчыць аб тым, што чым больш кніга года жыве, тым больш пісьменнікаў прымае ў ёй удзел. Таму я спадзяюся, што для гэтага фестывалю гэта таксама так будзе дзейнічаць. Калі будзе другі фестываль, 3-й, 4-й, то будзе нашмат больш пакупнікоў, а то гандляры скардзяцца, што не вельмі многа у іх кнігу купляюць. Вось, я могу просто назваць чыста статыстычна. У 2014 пачалі гэтую прэмію, тады 65 пісьменнікаў прынялі ўдзел, у 15-м 74, у 16-м годзе 81, і сёлета 100 чалавек прагаласавала у кнізе года. Выпадкова ці штучна хтосьці гэтыя 100 абмежаваў? Так атрымалася. Атрымалася так, што спадар Адам Глобус адмовіўся ў апошні момант. Ці можна? Карацей, хлопства адзін з вами. Было прыгожа. Я могу рассказать, чему я адмовіўся. Расскажите. Добавьте колеру туди и расскажите. Бачите, які вони шири. Сідайте туди і розказуйте.
Ось, ну ладно, може я тогда... Павел подумал и вырашил не передавать микрофон. Ведаеце, мне здалося, што мінулы год ён прайшоў пад знакам візуальнай кнігі, дзе тэкст і вершы, проза, хай мяне там заб'юць паэты і літаратары, ну, не быў такі эфектны, не так глядзеўся, не так прадаваўся, не так пазіцыянаваўся, як менавіта карцінка, як альбом. І я таму вылучыў 3 альбомы. Тым больш адзін сярод іх это альбом Михала Анимпадистова. І мне падавалася, што менавіта я павінен эту тэндэнцыю адзначыць падчас вылучэння кніг. А мне сказалі, што Михал праходзіць як эсеіст, а вот 2 других альбома, адзін пра Мінск, а другі альбом Баразны не праходзіць. Но я сказаў, калі або все 3 праходзяць, я вылучаю, хай я іх адзін назову, або як бы здымайце мяне з удзелу. Ну, мяне знялі. Я не в крыўдзе. Просто мы в этой прэміі стараемся быць такімі фармалістамі, не заўсёды мы імі стараемся быць, але што тычыцца статутаў, мы вось так стараемся фармалізаваць все гэтыя правілы, каб чалавек мог найменшы ўплыў на гэтыя правілы зрабіць. Вось, і, ну, вырашылі, што гэта будзе кніга паэзіі, проза, эсеістыка, ці штосьці там яшчэ. Вось, а фотоальбомы, да, былі прэцэдэнты, калі праходзілі пераклады, таму што мы не было там абмежаванняў, і тады праходзілі кніжкі перакладаў. Так, альбомы таксама не ў мінулай, а ў пазамінулай прэміі таксама праходзілі альбомы, таму што мы не ведалі, не было гэтага абмежавання, мы для сябе не вырашылі фармальна, што такое кніга. Вось, і, ну, вось зараз так вырашылі, тому вось не прайшлі гэтыя 2 альбомы. Вось. Што цікавага расказаць пра кнігу? Не, насамрэч я хочу яшчэ адметнасць гэтай прэміі сказаць. Просто гэта можа быць доўгі абмен маналогамі, я могу подкидывать вам нейкія... Да, ну я просто яшчэ адзін нюанс скажу пра кнігу году, што да, в прынцыпе мы стараліся зрабіць гэтую прэмію для ўсіх пісьменнікаў, якія ў Беларусі пішуць пра Беларусі на любых мовах. Вось, і таму што, да, мы зрабілі. Гэта адзіная прэмія, в прынцыпе, у якой могуць удзельнічаць рускамоўныя, украінскамоўныя і габрэйскамоўныя пісьменнікі. Украінскамоўныя і габрэйскамоўныя пакуль чамусьці не удзельнічаюць. Але трасянамоўныя удзельнічаюць. Добра, то яшчэ не раз мікрафон будзе да Паўла вяртацца, бо мы шмат чаго, в прынцыпе, хацелі абмеркаваць. 6 гадоў выходзіць... Таня, ты хацела пра кнігу года дакінуць, калі ласка. Крыху алею даліць. Я просто хотела згадаць, што, калі памятаеце, кніга года спачатку пачыналася без прызавога фонда і не выклікала ні ў кого ніякай цікавасці. Ні вынікі яе, ні сам працэс. Як толькі з'явіўся прызавы фонд, адразу з'явілася вялікая... Не? Не так? Хваля цікавасці ўзнікла адразу, пытанне ўсім да развагаў, адразу як з'явілася руская мова і рускамоўныя пісьменнікі змаглі прэтэндаваць. Але яна адразу знікла, калі ні адзін рускамоўны пісьменнік не трапіў. Але практыка паказвае, што ўсе маюць роўныя магчымасці, але чамусьці бацькаўшчыну мы не зганьбілі, прэмія не дашла да рускамоўных аўтараў. Яны прэтэндуюць, але пакуль за некалькі год ніхто не выйграў. Не ведаю, пра што гэта сведчыць. Я думаю, што яшчэ выйграюць і будзе пра нешта сведчыць. Можа, заўтра рускамоўны, але, па-мойму, ніводнага няма ў шорт-лісце з 9 аўтараў рускамоўных. Ён фізічна не зможа гэта зрабіць. А я хацеў запытацца у Тані, якая высакародна узваліла на сябе, пакуль, можа быць, пагаворым пра цяжар прэміі для паэтаў. 6 год існавала важная, незалежная, грашовая прэмія для празаікаў, а паэты хадзілі і ціха бурчэлі, зайздросцілі. Раптам з'явілася прэмія, якая атрымала імя Наталлі Арсеньевай, якая была ўручаная колькі месяцаў таму упершыню. Можа быць,
короткай гісторыі, нейкімі першымі рэфлексіямі Тацяна Недбай з намі падзеліцца. Просьба вялікая, падзяліся. Ну, прэмія Арсеньева з'явілася з ініцыятывы Владзіміра Арлова. Увогуле тут варта згадаць ягонае імя як галоўнага аматора ў гэтай справе. І ён фактычна знайшоў прызавы фонд для гэтай прэміі. Прызавы фонд фундавалі замежныя арганізацыі. Гэта дабрачыннае таварыства беларусаў Вялікай Брытаніі і Алаор Сарабана, яе фонд. І не было каму заняцца, я з радасцю занялася, гэта была моя першая прэмія. В прынцыпе, мне быў цікавы гэты працэс. І з таго, што... І ведаеце, я просто, калі казаць пра гэты працэс, думку пра тое, што ўсё падзелена, усе вынікі вядомыя загадзя, я як каардынатар прэміі магла прысутнічаць на паседжаннях журы, больш за тое пратакалявала гэтыя паседжанні. І была вельмі цікавая гісторыя. В прынцыпе, у нас 5, здаецца, сябраў журы было тады, і яны гораша абмяркоўвалі, пераконвалі адзін аднаго, пакуль у выніку выйшлі да ўжо такую на фінішную прамую, і там было 2 фаварыты. Спрашаліся паміж сабой і падзяліліся так, што палова была за аднаго фаварыта, палова за другога фаварыта, і адзін чалавек не вызначыўся. І вось гэты адзін чалавек вызначаўся, пасля вызначыўся, а пасля ўжо, калі вынікі былі зафіксаваныя, перадумаў, але было ўжо позна. Это вот яркі прыклад таго, наколькі гэта ўсё непрадказальна нават для сябраў журы, нават калі мы ведаем склад сябраў журы, хаця, канешне, на этапе складання гэтага складу ўжо можна там казаць пра нейкія прэферэнцыі, але зноў-такі толькі магчымыя, таму што нічога не было вядома да самага апошняга, а магло быць іначай. Ці склалася ўражанне, што беларуская паэзія імкліва палепшылася, зрабілася яскравейшай, глыбейшай? Ці, можа быць, ці ёсць нейкія першыя назіранні па кніжнай актыўнасці, ці паболела кніжак? Увогуле, давайте генеральна, пытанне не толькі да Тані, да Паўла, да спадара Владзіміра, да ўсіх, ці чаму служыць прэмія? Я калісьці некалькі разоў арганізоўваў паэтычныя слэмы. У іх удзельнічаюць дзве разнавіднасці паэтаў. Адны проста прыходзяць і добра чытаюць тое, што ёсць, выбіраюць сярод таго, што ёсць. А другія паэты наўмысна думаюць, што мне такое напісаць для слэма, каб перамагчы на паэтычным слэме. Вось самае агіднае відовішча назіраць, слухаць паэзію, якая агучваецца на слэме, спецыяльна напісаная дзеля таго, каб там выйграць. Ці ўплываюць нейкім чынам гэтыя нашыя цудоўныя. Зразумела, што калі штосьці з'яўляецца, гэта нашмат лепей, чым нічога не было. Да? Вот запаветная мэта арганізатараў. Літаратура-цэнтрычны польскі амбасадар Лешак Шарэбка марыў пра падтрымку беларускай мовы і беларускай літаратуры, ці паслужыць ёй прэмія Гідроіць. Паша, з тваім досведам некалькіх год працы для Гідроіць, ці змянілася нешта ў беларускай прозе пад уплывам прэміі і гэтых 6 прэміяльных гонак, якія мы назіралі з радасцю? Ну, мне падалося, што, можа, трэба ад пачатку папробаваць расказаць пра тое, як я, в прынцыпе, бачу ролю прэміі ў гэтым беларускім літпрацэсе, таму што я шмат з якіх прэмій працаваў. Вось, і, то бок, у прынцыпе, задача прэміі, акрамя таго, каб ганараваць лепшага аўтара ці там якога-небудзь з аўтараў, у прынцыпе, першая задача прэміі – гэта сфокусаваць увагу чытачоў на кніжцы, на якімсьці аўтары, і каб чытачы даведаліся, што ёсць такі аўтар. Бок, насамрэч, у 2000-х годах, мне так падаецца, выходзіла шмат якіх кніжак, але не будавалася ніякіх іерархій з іх, і незразумела было, на што чытачу звяртаць увагу. Да? І вось... А цяпер мне падаецца, в сэнсе чытач, ён можа не кіравацца гэтымі прэміямі,
але той, хто хоче чимось кіравацца, ён, ну, в прынцыпе, абярэ для сябе якую-небудзь ці одну прэмію, ці там усе прэміі, і будзе глядзець, хто там перамог. Ну, гэта ўсё ж такі, ну, нейкае такое экспертнае меркаванне. І ўсё ж такі для мяне, напэўна, найпершай мэтай гэта з'яўляецца прыцягненне ўвагі да беларускай літаратуры праз ну, там, одну кніжку, якая перамагла, ці 3 кніжкі там, да, шорт-лісты. Вось. І, ну, як мне падаецца, як такому тэхнолагу прэміяльнаму, то бок палову поспеха гэта, канешне, прэміяльны фонд. Калі ў прэміі ёсць прэміяльны фонд, то, ў прынцыпе, нейкая ўвага да прэміі забяспечаная. Вось. Другая палова – гэта бачнасць прэміі. То бок тут ужо залежыць ад чалавека, які прэмію арганізуе, ці ад каманды. Калі так шчыра, то я ведаю толькі аднаго чалавека, які можа сам арганізаваць нейкую шуміху вакол нейкага праекта. Гэта Марыка Мартысевіч, яна можа цягнуць там прэмію, і каб там з рэкламай праз соцсеткі, і каб дамаўляцца з усімі гэтымі дыпламатамі, пасламі, інстытуцыямі, і рабіць сама цырымонію, і не друкаваць гэтыя плакаты там власнаручна. Вось, калі я прыйшоў ёй на замену ў гідроіцы, я зразумеў, што я адзін не змогу рабіць столькі працы, і таму я пачаў збіраць аднадумцаў, людзей, якія б мне дапамагалі. Вось, і праз гэта вырасла вакол прэміі гідроіца спачатку, а пасля мы іншыя праекты запускалі ўжо. Менавіта мы рабілі упор на бачнасць. Мы рабілі дызайн для кожнай прэміі пазнавальнай. Мы стараліся рабіць рэкламу ў соцсетках. То бок, насамрэч, зараз з прэміі «Цёткі», гэта прэмія за найлепшую дзіцячую літаратуру, нават у нас атрымалася дайсці да метро. Постары «Цёткі» віселі ў метро ў гэтым годзе. Гэта, я лічу, даволі вялікі поспех. Больш за тое, былі людзі, якія на цырымоніі прызналіся, што прыйшлі на цырымонію ўручэння таму, што ўпершыню пабачылі постары ў метро. Да, то бок задача прэміі, яна неяк паказаць, людзей далучыць да гэтага від-працэсу, да нашага, нават тых, а найперш тых, якія не ведаюць пра тое, што тут адбываецца. Вось, таму вось гэтыя два кіты, як мне падаецца, гэта вось такія, тое, на чым павінна стаяць прэмія. Ну, ці калі вось, як Адам Глобус вручае, гэта прэмія ад асобы, вядомай асобы, таму яна таксама мае вес. Вось. А пытанне было, на якое я... Ці змянілася штосьці, добра, не нам смяротным пра якасць літаратуры разважаць, можа быць, ёсць статыстыка, дынаміка. Не ведаю там наконт статыстыкі, яе трэба збіраць, гэтым займаецца, як я ведаю, Саюз беларускіх пісьменнікаў, не будзем іх збіраць. Але вось маё унутранае такое адчуванне, калі я прыйшоў у ПЭН, я таксама паралельна рабіў такі сумесны праект Саюзу беларускіх пісьменнікаў. Мы выпускалі першыя кніжкі аўтараў у серыі «Пункт адліку». І кніжкі выходзілі тыражамі 200-300 экземпляраў. Гэта быў 2011-2012 год. І вось гэтыя кніжкі, самі кнігагандляры, яны скардзіліся, яны ляжаць, іх ніхто не разбірае. Нічога з гэтымі кніжкамі не можам зрабіць. Вось прайшло колькі там, 6 год, і атрымоўвалася так, што гэтыя кніжкі, яны пападалі адразу ў прэмію «Дэбют». Некаторыя ў прэмію «Цёткі» ці ў прэмію «Гідроіца», так? То бок да іх была прыцягнута яшчэ нейкая ўвага, і зараз я даведваюся, што зараз выходзяць гэтыя дэбютныя кніжкі ў гэтай серыі, якую калісьці мы з Саюзам беларускіх пісьменнікаў пачыналі. Зараз гэтыя кніжкі за месяц, за 2 разыходзяцца. То бок, напэўна, я спадзяюся, што і прэміі таксама паўплывалі на гэта. Ну, вось, напрыклад, магу з уласнага досведу расказаць, што на мінулай прэміі «Цёткі», якая была вось тут 2 месяцы таму, я стаяў, і мяне папрасілі прадаваць кніжкі. Там было кніжак, і
мы уже ведали, что Валера Гапеев тады атрымае першае месца, і у нас было 5 кніжак Валера Гапеева. І яны ляжалі, ніхто іх не браў до конца цырымоніі. Калі абвесцілі пераможцу, адразу все 5 кніжак змялі. Ну, то бок, было больш, змялі, напэўна, больш. Ну, то бок, прэміі уплываюць, я думаю, на гэта таксама. Напрыклад, вось калі Макс Шчур стаў пераможцам прэміі, таксама у Логвінаве ляжалі ягоныя кніжкі, нікому не былі патрэбныя. Пасля ён перамог, адразу артыкул «Хто такі Макс Шчур», і адразу таксама у Логвінаве ўжо няма гэтых кніжак. Ну, я спадзяюся, што гэта прэмія ўплываюць на гэта. Відаць, бываюць рэпутацыі пісьменнікаў, вядомасць пісьменнікаў, якім прэмія нічога не змяняе. Можа быць, нават магу уявіць сітуацыю, письменник настолько круты, что сама премия выиграе от того, что присуджается ему. Да? Бывают ситуации, когда белорусский литератор па-за тусовкой, не уключены там у некие, не живе внутри Менской кольцевой дороги, як у выпадку з Максом Шчуром, да? на водшибе. У яго ёсць чытач, але ён досыць нешматлікі, і Максим сам так сабе пазіцыянуе, ён піша, ён перакладае не для ўсіх. Тут раптам, безумоўна, ён сам прызнаваўся, што за адзін вечар ягонае жыццё змянілася. Праўда, ненадоўга, за месяц гэтая шуміха прайшла і ўсё вярнулася да свайго статус-кво, але некалькі тыдняў ён жыў бурным жыццём селебрыці, наколькі жыццё ў празе дазваляе праз інтэрнэт, праз тэлефонныя званкі журналістаў, прыхільнікаў. Ну і выдаўцы, якія часам рэагуюць не на стыль, а на імя, безумоўна, скажем, адразу хапаюцца за гэта, як за маркер, і гэта гарантыя, што ў пісьменніка выйдзе другая, трэцяя кніжка. Ну і хай узнагароды гэтаму служаць. Давайте поговорим про дебютантов наших. И, так, Таня, у тебя была ты хотела снова того, что здесь. Давай. Уласна кажучи, значит, наши думки супали. Не секрет, что молодой письменник написал нечто. У афіцыйнай структуры ён лезці не хоча і друкавацца там не будзе. Выдавец больш чым не ўпэўнены у тым, што трэба ўкладацца ў яго першую кніжку. Зачем? Прыходзьце, збірайце грошы, друкуйцеся за свой рахунак, раздавайце сябрам на прэзентацыях такія. От хорошим людям и микрофон не патрэбны, и не перакрычыш, и не пераспяваеш. Хай ствараюць прыгожы паэтычны фон для наших развагаў. Ты 7 як бы першых гадоў існавання дэбюта. Ці змянілася штосьці, як ты гэта бачыш вачыма і дэбютанткі, якая удзельнічала ў прэміяльнай гонцы і нават там перамагла, між іншага, Тацяна Недбай не толькі старшыня беларускага пэн-цэнтра, але і пераможца ў намінацыі паэзіі за кніжку «Сірэны спяваюць джаз», лаўрэатка прэміі «Дэбют імя Максима Богдановича». Ці адчула ты на сваёй скуры, што штосьці змянілася, што на цябе пачалі інакш глядзець, ці паболела кампліментаў пасля публічных чытанняў вершаў, лайкаў пасля размяшчэння іх у Фейсбуку, тэлефонных званкоў пасля вершаваных публікацый, ці выступаў на фестывалях. Ці змянілася, ці адчула ты, што прэмія дадае штосьці ў статусе творцы? Як бы гэта так адказаць на гэтае пытанне, каб быць карэктнай, я не магу меркаваць сапраўды за першыя 7 год там існавання дэбюта, але за свой год магу сказаць, што я ў прынцыпе выдавала, бо вершы былі даўно, яны ляжалі такім грузам. Я ў гэты час працавала ў Варшаве, мне страшна хацелася вярнуцца ў Мінск, у Беларусь вярнуцца, і мне не было стымула выдаваць гэтыя вершы, а калі была гэтая прэмія дэбюта, мне сказалі, давай, бо можна ж паспрабаваць. І я сапраўды так палічыла, што нават калі там гэта будзе $500, гэта будзе другое ці трэцяе месца, я буду вельмі рада гэтаму прызу. А
атрымала ажно 2000 і зрабіла 2 квадратныя метры сцяжкі ў кватэры падчас ремонту. Таксама было прыемна вельмі. Шкадую, што не атрымала прэмію Адама Глобуса залатую літару, хаця рада за Бахарэвіча, які ў той год атрымаў. Я до таго, што, канешне, гэта другі важны момант. Вось Паша казаў пра тое, што гэта прыцягвае ўвагу да аўтараў, але ж гэта яшчэ і, калі казаць сур'ёзна, гэта яшчэ і ва ўмовах адсутнасці рынку, ва ўмовах, калі літаратура і фактычна у нас могуць зарабляць толькі лічаныя там 1, 2, 3 пісьменнікі. Гэта вялікая дапамога і вялікі такі прыз за тое, што гэта было не марна, што гэта вось, потому што у нас, в прынцыпе, таксама вельмі мала людзей, якія могуць сабе дазволіць пісаць і больш нідзе не працаваць. А ўсе мы дзесьці яшчэ працуем, вось уключаны ў такую менеджерскую справу, якая, шчыра кажучы, мала пакідае месца для творчасці па вялікім рахунку. То, канечне, прэміі яны дадаюць натхнення, яны дадаюць стымула нейкага пісаць, і трошки змяняюць жыццё. Канечне, з'яўляецца ўвага. Цяжка сказаць, мне асабіста вельмі цяжка вымераць гэтую ўвагу ў дачыненні да мяне, таму што я ўсё ж такі яшчэ ў той год жыла ў Варшаве, і пасля прыехала, і досыць рэдка ў мяне гэта і публічныя выступы. Хаця прыемна падпісвацца, лаўрэатка прэміі «Дэбют», прыемна гэты радок у CV запісваць, канешне, так. Гэта як і доктарская ступень, не ведаеце, гэта штосьці мне дае рэальнага, сёння выміральнага ў жыцці, але для радок для сябе гэта вельмі міла. Теперь тое самае вачыма культура-арганізатара за цех маладых аўтараў. Як табе здаецца, ці втрапіла ў гэта поле эфектыўна, да, прэмія «Дэбюта», ці ёсць гэта падтрымкай і такой, якой чакаюць маладыя творцы. Для тых, хто не сочыць там за прэміяльнымі гонкамі, патлумачу, даруйце, калі відавочныя рэчы кажу, «Дэбют» даецца кожны год у 3 намінацыях: за найлепшую паэтычную, за найлепшую празаічную і за найлепшы мастацкі пераклад. Ну і апроч рэдкіх выпадкаў, калі журы не прызнае прэміі, тады бываюць скандалы, абражаныя паэты выклікаюць на двубоі, пішуць даносы, іншы неадэкват множаць, альбо не множаць, а горда маўчаць і пішуць нетленку. Але звычайна як бы 3 лаўрэаты штогод бывае. Сёлета, напрыклад, прэмію «Дэбют» атрымала каманда перакладчыкаў Букоўскага. Я вельмі рады, напрыклад, што журы звярнула ўвагу на паэзію Букоўскага і Аня Комар з Юліяй Тимофеевай. І Наталлі Бенько, Віткі Пенькевіч, якая адзін верш туды таксама дакінула, узнагародзілі. Ёсць гэта той падтрымкай, якой чакае малады літаратар? Я думаю, што не толькі малады. Канешне, гэта ёсць падтрымка, якую чакаюць, якая патрэбная. І скандалы тут здараюцца не толькі тады, калі прэмія не выдаецца, а тады, калі выдаецца, і выдаецца не таму, і гэта амаль заўжды крыўды, і амаль... Але да гэтага таксама, напэўна, трэба падыходзіць з разуменнем, таму што усе мы людзі з тонкай душэўнай арганізацыяй, усім нам хочацца быць ацэненымі, і гэта, акурат, гэта прэмія любая, яна дае гэтую ацэнку. Ясна, што немагчыма ацэніць усіх, немагчыма ўсіх вылучыць. І мне здаецца, што проста на гэтыя крыўды трэба ў нейкі момант там заплюшчыць вочы, ісці наперад, дыстанцыявацца ад іх, зразумеўшы, што гэта неад'емны таксама складнік літаратурнага працэсу. Не ведаю, ці абразіцца, ці наадварот усцешыцца. Сярод прысутных далучылася пісьменніца, паэтка, празаіка, ўсё больш празаік сёння і перакладчык Алена Козлова. Анка упала, як яна падпісвае свае літаратурныя творы, якая двойчы удзельнічала ў прэміяльнай гонцы і двойчы была прызёркай. І як аўтарка за дэбютную кніжку вершу і прозу, як перакладчыца за вельмі сімпатычны пераклад фінскага аўтара Тімы Парвала «Элла» і сябры. Так? Алена, і да ўсіх калег таксама. Бывае справядлівасць у такіх літаратурных справах, як табе інтуітыўна здаецца? Ці прынамсі бывае аб'ектыўнасць, ці праўдападобнае імкненне да яе? Ці ўсё гэта будзе альбо густаўшчынай, альбо складам невядомых нам абставін, выпадковасцю? Ці ёсць нейкія заканамерныя працэсы, якія ўсё-такі ўсе гэтыя прэміяльныя
кримінальні справи адлюстроўваюць. Дякую, Андрей, за питання. Так, мне было приємно, принаймні, що я трапила в шорт-лист двойчі за книжку прози, за книжку перекладів. І, звісно, я хотіла отримати першу премію, хто б не хотів. Але мені здається, звісно, є кожен раз такий складник суб'єктивний у оцінці, але мені здається, що тягом довшого часу ось оцінка літератора чи літераторки робиться все більш об'єктивною у сенсі по сумі ніякого великого періоду. Але кожен раз, кожна особна премія, звісно, це такий момент є суб'єктивності. Сьогодні ти отримала премію, сьогодні не отримала. Так здарається. Мені ж так не відчуваю. Ці є нейкий момент, коли хтось, не ведаю, твой професійний цех признає тебе, і ти інакш уже глядиш. Наприклад, ці змінилося щось у твоїй власної самооцінці твоїх перекладів? Після дебюта, призерства дебютного. Мне поки що тяжко сказати. Я, насамрэч, я самодостаткова у своїй оцінці. Тобто мене можуть закранати які оцінки вонкові, але гэта минає, і я застаюся з неким власним відчуванням того, що я зробила. І, в принципі, я задоволена своєю працею, тому що я ведаю, скільки часу я на це використовувала і скільки висілків. Наприклад, я, ось те, що я казала, оцінка у неким не короткотерміновий, а у неким довшішому адреску часу. Наприклад, Юлія Тимофєєва так само номінувалася зі своєю книгою поезії, у той же год, як і Тетяна номінувалася на премію «Дебют». І це був, бодай, самий моцний год у поезії, тому що для мене це було видовольство, що журі вельми складно вибрати переможцю. Антон Рудак, Юля і Тетяна абсолютно всі троє заслуговували бути відзначеними. І у виніку, ось Юля не отримала таку премію, але в шорт-листі вона отримала премію за переклад. Сьогодні, на яку ми разом номінувалися. І я, в принципі, рада за її. Я лічу, що вона абсолютно заслуговує в цілому, як літераторка за сукупність доробку за цю премію. Ось, я сподіваюся, що більше премій буде з'являтися і ми більше будемо як відзначені. Шановні колеги, розмова атрымалася ці атрымліваецца даволі сумбурная. Мы скачем з предмета на предмет, может быть, тому, что сапраўды незалежных прэмій зрабілася шмат, іх яны по-рознаму ацэньваюцца. Мы не згадалі паловы таго, што існуе. З заўсёднай сціпласцю сваёй Борис Петрович не дал уцягнуць сабе ў размову пра прэмію «Залаты апостраф», які кожны год паспяхова ўручае, скажем, часопіс «Дзеяслоў» за свае найлепшыя публікацыі. Альбо мы не казалі, але хто сачыў днямі, назіраў уручэнне пэнаўскай прэміі Алеся Адамовича, якую атрымаў пазаўчора Александр Лукашук. Заўтра, нагадваю, просто падчас нашага фестывалю прэтэндэнты, ці група, якая ўручае на гадзінку перамі, схаваецца ад нас у адпаведны гатэль і вернецца з вердыктам, парадуе нас лаўрэатам альбо іменем лаўрэата альбо лаўрэаткі прэміі кнігі года. Шановні колеги, може бути, у вас є нейкія пытанні, думкі у голас, адчування, што штосьці такое важнае, што трэба было прагаварыць, а мы ўзялі, забылі, не звярнулі ўвагі і не прагаварылі. У нас ёсць некалькі хвілін над працай над памылкамі мадэратара і іншых сённяшніх выступоўцаў. Не зразумел. Кніга году яшчэ працягваецца пытанне? Книга году будет вручена завтра.
А коли починати? Так, до речі, Скажіть тут, так, тут ви- у Аліса два питання у одним зараз Таня потлумачить. Кніга года складаецца з двух частак. Гэта галасаванне пісьменнікаў у тым пісьменніцкім журы, про якое казаў Павел, гэта 100 чалавек. З адной, а там, добра, Это тоді може бути Павел. Яна починається десь ми у лютому я починаю. Ми робимо десь так за 2 місяці до вручення. Ми починаємо, об'являємо эту премію, і письменники виказуються, досилаються нам на мейл, ці там прес-форму виказуються за книгу. Ось ми збираємо цю інформацію і ось спочатку вивішуємо спис усіх книжок, спис усіх журі і усі книги, які вони номінували. Але не кажучи про те, хто переможця. Да? Ми некий такий шорт-ліст показуємо, кого згадали найбільше за все. І цей шорт-ліст висить там тиждень чи 2 тижні до оголошення переможця, яке високовується завтра. Я чому питаюся у 2 словах. На сьогоднішній день читачів значно менше. Сьогодні має ситуацію, коли читачів значно менше письменників, так? И больше актуальна позиция читача типа пассивных удельников премии. Да? Вот есть краудфандная платформа, да? Любой может прийти и там проголосовать рублем. Есть книга года, где это самое же любой прийти. Есть открытые мероприятия, что то это, куда так само может прийти некий читач. Книгу года тільки Ну, письменник. у эту залу можно прийти? Вот я пытаюсь про такие вольные пляцовки, где может подвести кожен. Така ситуація. Вельми зрозуміло, але у книги году є читацька ініціатива. Читачі у минулому році побачили, що є така премія книга году і обурилися, а чому немає читацького голосування. Ну, ми їм сказали, ми письменники, ви зробили книгу году. Ви читачі, зробіть свій варіант голосування по цій книзі году. І, в принципі, вони другий год роблять такий сайт, де кожен читач може виказатися, на конт тих... Зрительські симпатії. Так. Ось. І тому завтра так само буде обвіщено, що там читачі сказали на конт навіть у рамках премії книги года. У меня питание такое з читательского якраз цеху. Любая премія – це ієрархія, зрозуміло. А паколькі прэміі ў беларускай прасторы літаратуры стала, насамрэч, не одна, не 2, а вось уже нават не прылічыш так проста па пальцах. А ці ёсць некая іерархія прэмій, літаратурных прэмій, сярод саміх літаратараў? Зразумела, што ёсць прэміі, якія немагчыма параўноўваць, тое, што пра розныя жанры, ці тое, што пра дебют, ці пра сур'ёзнае, але ўсё ж таки, не ведаю, кніга году ці гідроід, што круцей. Што пра гэта думаюць самі літаратары, бо часцей за ўсё гэта іерархія вельмі розная у публікі і у самой літаратурнай супольнасці. Мне падаецца, круцей тая прэмія, дзе больш грошай. Гэта банальна, потому што зараз у гідройцы канкурентаў няма, нават калі ён паменшыўся ў 2 разы. А я хотела б тут паспрашацца, таму што згадаць хацелася также таго ж самого Горвата, які атрымаў залатую літару, які сказаў, што для яго гэта прэмія была важнейшая за неатрыманы гідроіц, недаатрыманы. Але я сказала тут просто, што тут таксама як могуць быць абсалютна розныя суб'ектыўныя ўспрыняцці ў кожнага чалавека. Ось ты як пісьменнік, якая будзе прэмія? За паэзію, таму што я не пішу прозу, то у меня все просто. Гідроіц. Зараз у нас заканчивается прием заявок на книгу до 31 травня, так, и плануем уступ на конец вересня альбо початок кастрычніка, пакуль не можем сказать докладней. Можна удзельнічаць, калі па-беларуску выйшла, то украінскі, увогуле ўсе замежныя выдавецтвы тут не маюць значэння, замежнае ці беларускае выдавецтва.
Калі вы пакінеце свой кантакт, я магу вам проста выслаць інфармацыю, але гэта трэба зрабіць вельмі хутка, таму што да 31 траўня, заўтра гэта ўжо фактычна апошні дзень, каб намінаваць, але мы паразмаўляем з вами па правілах трошкі, можа быць. Ще може бути питання уваги. Критика конструктивна і деструктивна. Стамілись. Але адпачыць у гэтай сітуацыі ніхто не дасць, бо мы фактычна нон-стопам вядзем нашы размовы, і адна імпрэза абсалютна плаўна перацікае ў іншую. Шановні